Прывітанне ўсім! Дзякуй, што глядзіце дадзены відос і застаецеся на гэтым канале. А яшчэ дзякуй за словы падтрымкі адносна нашага відэа на Вялікдзень. Спадзяюся, вам спадабалася. Зараз жа хочу вам апавесці гісторыю пра стварэнне гэтага фільма. Прыемнага прагляду. Як і заўсёды, рыхтавацца мы пачалі акурат пасля заканчэння свят. Практычна адразу заняліся напісаннем сцэнарыя і пачалі збіраць ідэі наконт яго рэалізацыі. З часам канчатковы малюнак сабраўся ў галаве і паўсталі пытанні з тэхнічнай рэалізацыяй. Першае, патрэбна было знайсці новае памяшканне. Як вы памятаеце, у мінулым разбурылася грубка і было даволі холадна, таму наноў марозіць каманду не хацелася. Пасля таго, як вырашылі пытанне з лакацыяй, пачалі займацца дэкарацыямі. Асабліва дзякуй Ільючык Тацяне за дапамогу з матэрыяламі. Знайсці такую колькасць патрэбнага нам палатна была амаль неверагодная задача. Пытанне з людзьмі таксама было вырашальным. Адлегласць і насычанасць зямнога жыцця накладваюць свае велічэзныя абмежаванні на духоўнае жыццё і творчасць. Але, нягледзячы на цяжкасці, дзякаваць Богу, атрымалася сабрацца, хоць і не ў поўным складзе. Страшэнны лёс стратніка. Бывае, што... Наверное, раз медленный вырушится, слишком громко твоя рубашка. Ты его так вот поднял и тут... З рэпетыцыямі ўзнікалі цяжкасці і зноў жа пытанне адлегласцей. Поўным складам, хоць на адну спеўку мы не сабраліся, таму рэпетыравалі дуэтамі ці максімум квартэтамі. І рэпетыравалі песні, што мы ведалі ўжо даўно. Больш складана з новымі песнямі. Вывучаць іх даводзілася індывідуальна, і толькі некалькі разоў мы змаглі так ці інакш праспяваць іх. На справе, паўнавартасная рэпетыцыя у нас была адна, амаль непасрэдна перад запісам. На гэты раз збіраць дэкарацыі мы вырашылі загадзя. Хацелася, каб больш часу было непасрэдна на стварэнне відэа. Ды кадр было жаданне зрабіць ідэальным. Таму часу і матэрыялу было выкарыстана нашмат больш, чым мінулы раз. Хоць па відарысам гэтага і не адчуваецца. Але такое было жаданне і бачанне аўтара. Менавіта ў чорных дэкарацыях, каб атрымаць адпаведную атмасферу. Сцена 28, дубль 1. Зачитаю. Подожди, Вечар перад запланаваным днём. Нейкае хваляванне ўжо вісіць у паветры, а што будзе заўтра, адзін Господ ведае, таму на яго і спадзяемся. Рыхтуем відэа і гукаапаратуру, мяркуем магчымыя футажы і пастаноўкі планаў. У поўнай меры ўсё адно не ведаем, як гэта будзе непасрэдна ў фільме. Усё ж рыхтуемся і ідзем адпачываць. Раніцай нам спатрэбіцца шмат сіл. Словы. Калісьці толькі словы. Это сетап на твою реплику, два предложения, которые ты не выучил. І вось надышоў той дзень, да якога мы рыхтаваліся столькі часу. Пачалася доўгая праца па стварэнні новага праекта. За гэта таксама перажываеш, хвалюешся, але ведаеш, для чаго гэта ўсё робіцца і што дадзеная праца ідзе не дарма. На справе, калі так падумаць, гэта ў жыцці і мае сэнс – служэнне Богу і людзям. А яшчэ, на якія думкі надыхнуў мяне гэты дзень? Нягледзячы на тыя выпрабаванні, што выпадаюць на наш лёс, цяжкасці, страты, Господ дае нам сілы і аб'ядноўвае добрымі справамі. Цяпер мы выдатна ведаем, што ўжо не проста сябры, мы сям'я, і гэта самае каштоўнае. Сапраўды, праца ў такой прыемнай атмасферы натхняе на новыя дзеянні і быццам дае яшчэ больш сілы. Дружа мой, можа, менавіта сёння ён кранаецца твайго сэрца. Не адмаўляй яму. Запрасі яго ў сваё жыццё
Ну, допустим. А мені слов не хватило. Не, хорошо. Ти вже своє сказав. Так и сделаем. Канчатково выставляем кадр і святло, правяраем запіс гуку. Як і ў мінулы раз, пішам у два мікрафоны. Па-першае, для надзейнасці, па-другое, каб быў выбар, што ўсё ж выкарыстоўваць. Ідзе запіс, на пляцоўцы цішыня. Памяшканне даволі маленькае, а іншага для чакання ў нас няма. Таму сядзім на канапе і чакаем свайго моманту на пляцоўцы. Подожди-то. Хай шкварчан не выключить. Кто-то крадется. А яшчэ руху перашкаджае цемра. Амаль нічога не відаць, таму што асноўная крыніца святла адна. На падлозе шматлікія правады ад апаратуры, музычныя інструменты, штатывы і камеры. Адзін няўдалы крок можа змарнаваць гадзіну працы, таму аніякіх рухаў. Пасля таго, як кадр выстаўлены, пішам рэплікі, дыялогі, маналогі. Пераходзім да запісу музыкі. Пачалі з вядомых песен, потым перайшлі да новых, бо адразу ведалі, што з імі могуць узнікнуць цяжкасці. Часу, як заўсёды, не хапае. Вечар ужо даўно надышоў на палескую вёску і даў зразумець, што праца далей не пойдзе, хутка ноч і патрэбна адпачываць. Амаль усё зроблена, але частку працы пакідаем на наступны дзень. А менавіта запіс гуку пры чытанні тэкстаў з Бібліі. Мы вырашылі яго дубляваць дзеля большай якасці. Гэтая праца зроблена, і праз гадзіну мы раз'ехаліся ізноў па ўсёй краіне. І гэта яшчэ далёка не канец працы. Цяпер увесь матэрыял у руках мантажора, і яму патрэбна звесці гук і выяву, штосьці падправіць, штосьці вылучыць асобна. І зноў жа на гэта патрэбны час. Мы ўлічвалі мінулыя памылкі, а таму часу было больш-менш дастаткова. Яшчэ адно дабраславенне, нам выпала магчымасць яшчэ на адзін дзень сабрацца разам, дарабіць сцэны, што выйшлі не надта ўдала, і перапісаць некаторыя песні. Спадзяюся, вам спадабалася нашае выкананне. Калі будзе жаданне, выкладзем кожную песню асобна ў аўдыёфармаце. Пра гэта напішыце ў каментах. Веселіся і пляскай далоні, свята серця свайго заджай, смерть не мае улады болей, Ісус збавіў цябе, Ісус збавіў цябе. Загрузку роліку на YouTube я зрабіў за суткі да прэм'еры. Гэта таксама вопыт. Цудоўна, што на гэты раз з Ютубам амаль не было праблем. Бадай што з аўтарскімі правамі на некаторыя песні. Але гэта таксама вырашылася мірна, і ролік убачыў свет роўна ў тую гадзіну, як мы і разлічвалі. Частка 30, дубль 2. Євангеліє паводле Марка. А що не так? Я главу забула. 15 розділ. Спасибо, Ян. Спадзяемся, вам спадабалася, і гэтым фільмам мы змаглі паслужыць Господу і вам. Дзякуй, што глядзіце нас, падпісвайцеся, пішыце свае водгукі ў каментах і падтрымлівайце нас добрымі словамі. Сачыце за нашай творчасцю на гэтым канале. Нормально? Не, именно в текст слухал. Концовка, не, на припеве. Да. Не, не что это такое? Коник помысловый. Надо на вузу записати, тогда все понятно буде. Он сейчас слушает. А мені нравится. Не слышно, не слышно. Нормально, перекричали.
Спадзяюся, гэта не апошні раз, калі вы бачыце нас на экране. І, як звычайна, асобную падзяку хочацца сказаць людзям, што непасрэдна ўдзельнічалі ў стварэнні фільму. А менавіта Ільючык Антон і Вераніка, Ільючык Віталій Тацяна, Ільючык Віктар, Мелюх Іван, Антановіч Дмітрый, Борыс Ганна, Мендзін Іван, які яшчэ і займаўся монтажом. Ільючык Тацяне за матэрыял для дэкарацыі і Ільючык Раісе дзякуй за дапамогу ў запісе песняў. Дзякуй вам, без вас гэты твор не ўбачыў бы свет. Все, зараз опять буду ложить. Сцена 12. Нас, походу, ми теж синхронізувалися, бо то в мене булькне, то в його. Все, собрались, давайте. А вам, паважаныя гледачы, дзякуй за прагляды і каменты. Падпішыцеся, каб не згубіць нас. Будзем разам чакаць новых твораў на дадзеным канале. Да сустрэчы і добраславення!